Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час мы сустракаемся ў нашым штотыднёвым аналітычным эфіры з эксперткай па міжнароднай палітыцы Розай Турарбекавай. Добрый дзень, спадарня Роза. Добрый день, Зміцер. Так, пакуль я не закідаў вас пытаннямі і вы не пачалі так экспрэсіўна адказваць, што нават буду баяцца вас спыніць, і я адразу хацеў бы нагадаць усім пра тэлеграм-канал спадарыні Розы Турарбекавай, на які варта падпісацца, каб быць у курсе, бо ўсё ж таки мы сустракаемся раз на тыдзень, а навінаў шмат, і спадарыня Роза часам перыядычна дакладней выкладае там нейкае сваё бачанне па тых ці іншых падзеях, таму каб не прапускаць і быць у курсе, подписывайтеся. Не забывайте таксама пра YouTube каналы Еўрарадыё, наш новый YouTube канал Навокал, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и расширвайте. Далее информацию розную, информацыйна-рекламную я буду по ходу все ж таки спрабаваць уставить у нашу размову, а зараз перейдем до абмеркавання падзеяў. Апошнія некалькі дзён такія нечаканыя вострыя навіны прыходзілі, як это не дзіўна, ўсё ж таки з дальняга ўсходу, з адтуль з азіяцкага рэгіёну, і хаця яны звязаны і с нашим рэгіёнам, і з Беларусю, з Украінай, з Еўропай у тым ліку. Таму давайте пачнем, можа быць, з Паўночнай Карэі, якая на фоне вось гэтых таких победных, нейкіх пераможных заяваў про тое, что у нас тут пачаліся нейкія зрухі, паразуменні, вельмі добрыя размовы там з Зеленскім, Трамп так заяўляе і гэтак далей. С аднаго боку, і на гэтым фоне Паўночная Карэя прызнае, што яна накіроўвала, а я так разумею, што і працягвае накіроўваць свае войскі у Расію, каб яны бралі ўдзел у вайне супраць Украіны. Что гэта азначае? Вот гэта які, можа быць, калі вот эту усходнюю філасофію все ж таки не просто так гэтая тэма зараз узнікла? Ну, ведаеце, для іх зараз як бы гэта такі кейс, калі яны могуць о сябе як бы заявіць, таму што аб іх як бы размова зараз не ідзе, они як бы адышлі на другі план, у тым ліку у такой міжнароднай павестцы, а ўсё ж таки яны як бы жадаюць, каб іх як бы было бачна, і вось таким вельмі странным як бы казала путём яны як бы гавораць о сябе. Гэта па-першае, па-другое, ўсё ж таки тое, што зараз адбываюцца перамовы, і эти перамовы з боку Трампа разглядаюцца як час ад часу такая, ну, як бы промежуточная, я бы сказала, промежуточная перамога з боку России. Вось Паўночная Карэя, яна як бы імкнецца вось заявіць о себе на баку як так званого пераможца. Вось, гэта па-другое. Па-трэцяе, ўсё ж таки як бы для Паўночнай Карэі гэта такі прыклад, калі яны змаглі быць такімі карыснымі для вялікай дзяржавы. І вось гэта таксама з майго пункту гледжання для іх вельмі важна, што яны зараз себя лічаць такімі паплечнікамі нават бліжэй, чым Беларусь. І вось у гэтым як бы плане для іх з'яўляецца магчымасць у міжнародных адносінах быць не сам на сам усё ж таки, а вось у іх ёсць зараз паплечнік, і такі вельмі як бы ну не слабы. Я зараз памятаю пра тое, як вяліся перамовы адносна ядзернай зброі Паўночнай Карэі. І вось як веліся эти перамовы, то нават Кітай, ён не з'яўляў себя таким паплечнікам Паўночнай Карэі, як зараз Расія. І ў гэтым як бы плане зараз для Пхеньяна з'яўляецца вельмі добры міжнародны кантэкст. Ну, у любым выпадку лепш, чым як бы там 10 гадоў таму, напрыклад.
Вось таму для іх як бы зараз вось казаць пра тое, што яны ўдзельнічаюць, для іх это як бы как это присоединиться буквально, да, к достаточно успешному, как им кажется, поспяховому такому процессу, і у тым ліку як бы иметь такой вось як бы повод для того, чтобы так бы привлечь к себе вось внимание. І в гэтым выпадку як бы гэта лагічна з пункту гледжання Пхеньяна. Вось што тут нелагічна, это іншае. Тое, што Пхеньян зараз лічыцца найбліжэй, чым Мінск. Вось у чым як бы справа. Вы ведаеце, што Лукашенко себя разглядал як самого такого блізкага, лепшага сябра России, так? А вось зараз атрымаецца нешта іншае. І по-другое, яшчэ мне вось это напоминае о том, что СНД, вось нават из усіх стран СНД ніхто вось так як бы адкрыта, да, не падтрымліваў Россию, а вось Паўночная Карэя гэта зрабіла. І это такі вельмі цікавы момант з пункту гледжання характарыстыкі вось такой міжнародных адносін, як яны змяняюцца, як змяняецца зараз свет. Вось гэта, з гэтага пункту гледжання гэта цікава, з другого пункту гледжання это падкрэслівае рост такі рост канфліктагеннасці, буквально, да, канфліктагеннасці міжнародных адносін на мировой палітыцы, таму што ўсё гэта будзе адбывацца на адносінах на Дальнім Усходзе, ўсё это будзе адбывацца на адносінах паміж Паўночнай Карэяй і Республикой Корея, я маю на увазе южную, да, Паўднёвую Корею. Так, і Японію таксама. І вось гэты такі вельмі цікавы момант для того, як разглядаць сітуацыю з праблемамі бяспекі ў азіатска-ціхаакіянскім рэгіёне, які з'яўляецца прыярытэтам для адміністрацыі Дональда Трампа. І вось я не ведаю, як будзе далей, но я так лічу, што, напрыклад, такія крупныя як бы велізарныя сінктэнкі амерыканскія, як Rand Corporation ці Stratford, зараз яны павінны разглядаць усё гэта як частку змянення сітуацыі з бяспекай не толькі глобальнай, не толькі рэгіянальнай, я маю на увазе Еўропу, но і рэгіянальнай, я маю на увазе іншы рэгіён, азіатска-ціхаакіянскі рэгіён. Вось такім чынам як бы адбываецца гэта заява, гэты вот як бы новы альянс, да, на тым, што мы зараз можам увидець, ну, у найбліжэйшыя некалькі гадоў, як будзе змяняцца сітуацыя з бяспекай у мире ў цэлым і у розных рэгіёнах, не толькі ў еўрапейскім рэгіёне, у азіатска-ціхаакіянскім рэгіёне таксама. Но зараз ввогуле вельмі складаная сітуацыя паміж Індіяй і Пакістанам. Вось вельмі цікавыя падзеі адбываюцца ў Цэнтральнай Азіі, і все наши такие, ведаете, стереотипные представления адносна бяспекі у Евразии и у Европе отдельно, да, особенно у Азии особенно, зараз яны вось вельмі так хутка змяняюцца, тому что там, где вы чакаеце конфликтов, там их няма, и на супраць як бы адбываецца урэгуляванне гэтых конфликтов. Там, где вы не чакаеце, там яны з'яўляюцца. Вось гэта вельмі і цікава, і як бы вельмі з майго пункту гледжання трывожна. Потому что наше вось гэты як бы успрыняццё міжнародных адносін, яно адстаёт. Яно не паспявае за тым, што зараз адбываецца. Ну вот, вось, мабыць, мы про это с вами поговорим. Вот, пазней. Ну вось я, можа быть, як у працяг, тому что вы уже закранули гэтую тэму, я уже троху хацеў пераскочыць на іншую, але давайте тут застанемся. С аднаго боку мы бачым гэтую такую заяву Паўночнай Карэі, что а вот мы тут воюем, мы тут такие крутые, мы с Россией бліжэйшыя союзники. С другого боку мы бачым конфликт паміж Пакістанам і Індыяй. То есть таксама той рэгіён,
у той частцы. Таксама мы бачым Кітай, які робіць такую дэманстратыўную высадку на рыфт Сэнді-Кей, які спрэчны рыф, я так разумею, не кітайскі, але там таксама завязаныя інтарэсы ЗША і Китая і ўсяго. Гэта вот яно неяк так звязана адно з адным, ці гэта асобныя нейкія кропкавыя незалежныя адзін аднаго выпадкі напружання, ці што вам тут бачыцца? Ну, з майго пункту гледжання ўсё гэта з'яўляецца часткамі карціны змены як бы стратэгічнага характару. Што тут, па-першае, трэба як бы ведаць? Па-першае, трэба ведаць тое, што ЗША і Кітай зараз уступаюць у новую як бы эру такого як бы канфлікту, які не з'яўляецца ваенным, но ён з'яўляецца канфліктам. Вось гэта вельмі важна. Гэта нешта блізкае да халоднай вайны, напрыклад, но не паміж Расіяй і Захадам, як мы як бы для нас звыкла, да, вось гэта ўсё, а паміж Кітаем і ЗША. І вось гэта зараз гонка на тое, хто каго зараз перайграе, таму што вельмі хутка як бы вот эти события, да, яны развіваюцца вельмі хутка. Зараз у такіх рамках торговай, да, вайны, гандлёвай вайны. А вось гэта толькі першы як бы такі гэта знешні контур того, што мы бачым. А ўнутры там з'яўляюцца таксама элементы, звязаныя з бяспекай, рэгіянальнай бяспекай. Па-першае, гэта, конечно, Тайвань. Індія з Пакістанам гэта некалькі іншая справа, но ўсё ж такі, калі мы будзем бачыць у гэтай карціне ўсё ж такі частку таго, што больш глобальнай, да, картыны, так я павінна напомніць нашым слухачам тое, што зараз, напрыклад, Пакістан з'яўляецца бліжэйшым сябрам Кітая. Гэта відавочна, я магу пра гэта гаворыць вельмі шмат часу, но зараз Пакістан і Кітай яны з'яўляюцца як бы паплечнікамі у Азіі. І гэта як бы ясна, это абсалютна понятно. У Індыі зараз праблема з тым, што яна павінна як бы рабіць нейкі таксама рэгіянальны такі саюз. І ў Індыі ёсць такі саюз, напрыклад, ЗША падтрымліваюць Індыю, но я не ведаю, як зараз, таму што з боку адміністрацыі Трампа ввогуле вельмі як бы складана зараз гаворыць аб такой сістэмнай, да, палітыкі, таком стратегическом видении. Вот. У Индии есть как бы в качестве такой опоры в Азии Япония. И во всей этой ситуации, да, например, там очень много тонкостей региональных, например, Индия всегда стремилась к союзу с Афганистаном против Пакистана. Это отдельный разговор, могу отдельно разговаривать. Но на сегодняшний день мы с вами должны знать, что в конфликте между Индией и Пакистаном Китай будет склонен поддерживать Пакистан. Значит, Соединенные Штаты будут склонны поддерживать Индию. А все это мне напоминает, я еще раз повторю, мне все это напоминает развитие холодной войны, но теперь уже не в европейском регионе, а в Азии. И там это не связано с идеологией. Там это связано скорее с другими вещами. Там ситуативно сложившиеся интересы, наоборот, системно сложившиеся интересы совместные. А Индия, вернее, Пакистан с Китаем являются союзниками не случайными. Это союзники против Индии. И вот эта ситуация, связанная с таким вот очень сложным комплексом отношений между азиатскими странами, да, она в конечном итоге может сейчас выливаться в своеобразную холодную войну между США и Китаем. И США, с моей точки зрения, на сегодняшний день, они будут использовать любые возможности с тем, чтобы ослабить буквально Китай в этом регионе, но Китай на это просто так сидеть, смотреть не будет, понимаете? Он же уже достаточно давно работает над этим, и у Китая есть достаточно мощные позиции, которые очень сложно оспорить.
Вот, поэтому, ну, как будут дальше развиваться события, я не знаю, но с моей точки зрения фокус мировой политики будет перемещаться в Азиатско-Тихоокеанский регион. Это, как бы, не знаю, как это может отразиться на ситуации в европейском регионе, но она будет отходить просто на второй план. По крайней мере, так заявляла администрация Дональда Трампа, а события, которые развиваются сейчас, они сейчас это показывают. Но я хочу сказать, что у России тоже есть свои интересы в этом регионе. Они, может, не такие мощные и сильные, как у Китая, но теперь у России есть постоянный союзник здесь, военный. Военный. Я имею в виду КНДР. Так что все достаточно, все еще сложнее, чем может показаться. Не только Китай, США. Ну да, як это казалі даўным-даўно усход дзела справа тонкая, а тут яшчэ і вельмі пераблытаная тут разобраться сапраўды во ўсіх этих На самом деле все очень просто, Дмитрий. Смотрите, если Индия с Пакистаном, то значит, извините, наоборот, если Китай с Пакистаном, значит Индия будет с США. Это как бы выхода нет. Но не просто Индия с США, а Индии нужна помощь в самой Азии, да, то есть значит, это будет Индия с Японией, потому что Япония против Китая. Теперь вопрос, что будет с Корейским полуостровом. Как вы понимаете, Южная Корея, да, где находятся американские базы, вот с кем? Хотя они не хотят на самом деле ни с кем воевать, там это отдельная история, я про Корею могу еще отдельно говорить, очень похоже на белорусскую ситуацию, между прочим. Вот. А Северная Корея определилась 100%. Она не с Китаем, она не с США. Они, понимаешь ли, вместе с Россией спасают мир от нацизма в Европе. От нацизма. На самом деле КНДР заполучила очень как бы весомого союзника в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Вопрос заключается в том, захочет ли Россия быть такой активной в АТФ, как в Европе. Пока, наверное, нет, но как это, черт их знает. Добра, давайте перанесемся бліжэй да Беларусі, хаця ўсё адно у звязку это будзе і з ужо агаворенымі з намі навінамі. Але перш чым мы перайдзем да гэтых новых тэмаў, я хацеў бы звярнуцца да наших слухачоў і гледачоў з заклікам. У нас у апісанні нашага стрыма ёсць два новых збора, ну дакладней адзін ужо не новы, але с новым аспектам, уже не новы, але які я все ж таки заклікаю да якога далучыцца. Гэта збор на летні адпачынак для дзяцей палітвязняў. Ён працягваецца, і у гэтым зборе да яго далучылася наша выдатная вядомая мастачка Ольга Якубоўская. Яна ладзіць такую аукцыён, на які выставіла адну са сваіх карцінаў, і грошы з продажу гэтай карціны пойдуць у гэты вось фонд для адпачынку дзяцей палітвязняў. Таму калі ласачка, ёсць у нас спасылачка на гэты аукцыён, зайдзіце, паглядзіце, магчыма вырашыце далучыцца. Ну і новы збор для беларускіх ваяроў з тактычнай групы, спасылачка таксама ёсць. Гэта новая тактычная група, назва вельмі складаная, баюся памыліцца, таму зачытваць не буду. Зайдзіце па спасылке, самі паглядзіце, але хлопцам патрэбная дапамога у набыцці пазадорожніка, ну і яшчэ там падробязям, калі ласка, калі ёсць магчымасць, падтрымайце іх. Давайте да Беларусі, але вось простую тэму, якую вы таксама узгадалі, праз Паўночную Карею, якая стала бліжэйшым саюзнікам, чым Беларусь для России. І вось з аднаго боку мы бачым, што нібыта, ну прынамсі па заявах Трампа, Рубіо, там Венса, справа ідзе да ўсё ж таки падпісання нейкага мірнага пагаднення, паводле якога, ну, выглядае так, што ну у большым выйгрыше, ну лічы пераможцам, будзе Россия. То есть вот можа быть не так, як хотели ад пачатку, але ну как бы выходзіць пераможцам Россия нават пры заключэнні вось той плана мірнага, які прапануе Трамп.
с аднаго боку вось пераможная такая сітуацыя нібыта для России, з другога боку прыклад Паўночнай Карэі. І ці не прымусіць гэтыя два фактары Лукашенку, каб вернуць сабе статус вот лепшага сябра России, Москвы, Путина, таксама далучыцца больш шчыльна да гэтых вось зараз падзеяў ва Ўкраіне. Ну, па прыкладзе той же самой Паўночнай Карэі, да прыкладу. Так, ну, по-перше, я кажу зараз не, потому что як бы для Лукашенко получается, что он тады ён страчвае як бы апошні аргумент у сваю як бы пользу адносна того, что няма войны. У Беларусі няма войны. Вось гэта дасягненне, якое ён лічыць дасягненнем, насамрэч это не яго дасягненне, вось это дасягненне беларускай супольнасці, беларускага народа, тому что ну, каб такое атрымалася, тады як бы его не тое, что рэйтинг там, а ввогуле что маглі б з ім зрабіць, я не ведаю. Но я просто зараз, калі мы пачнём з самого пачатку, я маю на увазе вось этого уторгнення у Украіну з тэрыторыі Беларусі, вось тады беларускі народ тады ён ввогуле не хацеў і не был готов, і нават зараз таксама. І калі Лукашенко хоча як бы канчаткова зусім себя похоронить як палітычнага як бы дзеяча беларускага, тады вось да, ён можа тады гэта зрабіць. Но насамрэч я скептычна отношусь, ставлюсь до гэтай магчымасці, тому что я так зразумела, что для Лукашэнкі это ввогуле як бы не пытанне, якое ён будзе разглядаць. Таму ему придется як бы с этим смириться, что не ён самый ближайший поплечник России. Вось подкрэсліваецца гэта і Паўночная Карэя, я нават так мяркую, что і расійскім руководством таксама гэта подкрэсліваецца, что ўсё ж таки кто нам дапамагаў у наши цяжкія часы. Нават я читала, что нешта говорил такое Путин, да, ён там падзякаваў паўночна-карэйскіх солдат, вось яно. Ну і таксама я лічу, што ўсё гэта не бясплатна, не задарма. Усё гэта як бы Паўночная Карэя за это нешта атрымала. Уже не говоря о том, что вось я про тое, што вось гэты як бы альянс для Паўночнай Карэі зараз ён вельмі важны, і гэта для них некий поспех, потому что до этого времени, до этого часу Паўночная Карэя не имела такого поплечника ввогуле, яна была ну, как бы, ввогуле одна. І я памятаю гэтай перамовы адносна северакарэйскай, паўночна-карэйскай ядзернай зброі, і вось тады было бачна, што Паўночная Карэя яна одна, яна нават не могла разлічваць на падтрымку з боку Китая. Вось, а зараз як бы ситуация, вось буквально тое, про што я говорила і маім калегам, і маім выпускнікам, вось гэта вельмі важна, калі міжнародны кантэкст змяняецца, і ён для вас, напрыклад, палепшаецца, а для іншых ён пагаршаецца. Вось зараз міжнародны кантэкст для Украіны і таксама для Беларусі, нават для Лукашенко, ён пагаршаецца, а для Севернай Карэі ён паляпшаецца. Вось пытанне цікавае ад нашага гледача пад нікам Максім, звязаныя з беларуска-кітайскімі адносінамі, але праз досыць дзіўны такі ракурс. Як вы ведаеце, там у Мінску уже закончылася рэканструкцыя нацыянальнага футбольнага этой арены, ну, карацей кажучы, вот этого стадыёна за кітайскія грошы. Гэта ўсё рабілася, кітайскі ўрад выдаткаваў грошы, і гэта ўсё зрабілася. І зараз рыхтуюцца да адкрыцця гэтага футбольнага стадыёна. І была как бы такая прапанова, ідэя у беларускіх чыноўнікаў адкрыццё зрабіць гульнёй зборных Беларусі і России.
Так вось тупнуў ножкой Китай і сказаў, что за наши грошы рабілася, мы тут ввогуле усепогодное, так сказать, сотрудничество, поэтому на открытии будут гулять молодежные сборные Беларуси и Китая. Мгм. Гэта что пытается наш глядач? Як вы лічыце, гэта такі сімвалічны крок Китая, які показаў, хто ў Беларусі гаспадар? Не тое, што хто гаспадар, но ўсё ж такі это рабілася на іх грошы і з іх пункту гледжання, як бы это, ну, так відавочна, што трэба так рабіць. Гэта па-першае, а па-другое, это як бы та тэма, пра якую мы можам нават гаварыць вельмі доўга. Я пра беларуска-кітайскія адносіны і пра то, што зараз адбываецца ў Беларусі, як расце ўплыў Кітая не ў там як бы ваенным ці палітычным сэнсе, а вось на у іншым сэнсе я маю на ўвазе так, ну, так soft power, да, там мягкая сила, і яна таксама вельмі бачна, ну, як бы з майго пункту гледжання асобна трэба разглядаць сістэму адукацыі, напрыклад, вышэйшай адукацыі. З другого пункту гледжання мы можам разглядаць вось гэтыя інвестыцыі, так званыя інвестыцыі. Трэцяе, вельмі важна, што як бы Кітай мае пазітыўны імідж у вачах беларусаў. І ўсё, што звязана з Кітаем, яно не звязана з тэмай вайны. Гэта вельмі важна, таму што беларусы вельмі мудры народ. Калі яны не могуць казаць, вось гэта Расія такая-сякая, да, ну, таму што гэта небяспечна, или там выказваць Украіне падтрымку, таму што гэта таксама вельмі небяспечна. Но вы можете ввогуле як бы так это уклоніцца і уйти в іншую, да, у іншы напрамак, у кітайскі напрамак. Зараз гэта вельмі папулярна. Я маю на ўвазе, напрыклад, тое, што зараз робіцца на таксама на факультэце міжнародных адносін. Вось кітайская тематика, кітайская мова, кітайская культура, вось усе гэтыя рэчы, не тое, што там пра вайну, пра там яшчэ нешта іншае, там пра нефть, пра газ, а вось пра такія рэчы, ну, такія як бы безобидныя, да, што тут плохого? Ничего плохого, ничего дрэнного я не бачу. Но Китая все больше. Китая все больше, и это вот прямо в глаза бросается. И это все я бы называла, я так и прописывала в некоторых своих работах, это все означает деевропеизацию Беларуси. То есть не то, что только нас поглынае Россия, но и ввогуле деевропеизация Беларуси, потому что популярен китайский язык, популярно китайское направление, популярно, и там уже про китайские технологии я не говорю, и стадион, и бассейн, и праздники, и это главное, а это еще и безопасно для белорусов. Этим заниматься, этим увлекаться и так далее и тому подобное. Поэтому я зараз як бы бачу гэта вельмі так вельмі ясна, што гэты напрамак ён развіваецца. І я вельмі шмат думала пра тое, як назваць гэты тренд. Это не тое, што кітаізацыя, ну, гэта не вельмі добры як бы тэрмін. А вось увогуле ўсё гэта адзначае, што Беларусь як бы адрываецца вось на кароткі тэрміновы, да, перыяд, усё ж таки там, ну что там, 3-4 гады, да, отрывается от Европы. Это такая деевропеизация, потому что гэта бяспечна. Небяспечна размаўляць пра Польшу і на польскам. І вельмі бяспечна размаўляць пра Кітай і вучыць кітайскі. Вось у чым справа. А за Кітаем і цягнецца іншае. Ну, напрыклад, таксама тэма
Ну, правда, про пакистанцев это уже небяспечна. Вось, дарэчы, тэма пакістанцаў. Лукашенко з гэтай нагоды чарговую нараду праводзіў. Ну і як звычайна, тут ужо оказывается беглыя і тут вінаватыя ва ўсім, тому что яны настраиваюць грамадства беларускае супраць гэтых вот пакістанцаў, якія прыедуць, не прыедуць, невядома. Увогуле, на фоне гэтай магчымасці неката узрастання конфликта индийско-пакистанского, да, как бы я так разумею, подвышается магчымасць, калі не при приезду, уже знаете, товарными вагонами мигрантов специальных працоўных, але увогуле пакистанских мигрантов, якія раптам захочуць приехать у Беларусь. И увогуле, что его так подрывае уже тут, господи, уже беглые ему нават пакистанцев працоўную силу перашкаджаюць з Пакистана привезти у Беларусь. Ой, як добра, што ёсць беглыя, на них можна ўсё спісаць, нават свае памылкі. Но гэта яго памылкі. Да, я не здзіўлюся, калі хутка окажется, что у тым, что бульбы у беларускіх крамах праблемы, это ўсё беглыя вінаваты. Вот с собой все выкопали, все увезли. Всё с собой. Наконт Пакистану і пакістанцаў. Па-першае, што нават калі адбудзецца ваенны канфлікт паміж Індыяй і Пакістанам, ён адбудзецца на мяжы, ён адбудзецца у першую чаргу у Джаму і Кашміре. Вось. І таму гэта такі перыферыйны рэгіён, з якога уже хто мог, тот збежал, а хто не змог, тот уже і не пабежыць. Вось. Калі не адбудзецца шырокамаштабная вайна. Тады да, тады мы уже будем разважаць пра іншае. Но як бы яны не пабегуць так далёка. Калі адбудзецца такая шырокамаштабная вайна, яны пабегуць туды, дзе бліжэй, да, дзе бліжэй. Бліжэй гэта там, не ведаю, там заліў, мабыць, там Іран, калі Іран прыме, і мабыць нават Афганістан. Хотя я лічу так, что, ну, я маю на увазе з Пакістану, пабегут у Афганістан, но я ўсё ж таки лічу, что калі адбудзецца такая вайна, вельмі большая такая, там будзе вельмі шмат унутраней такой міграцыі, калі будуць перамяшчацца з тэрыторый, дзе будуць праходзіць вось гэтыя баявыя дзеянні, у іншую тэрыторыю, дзе, ну, бяспечней. Па-першае. Па-другое, наконт увогуле міграцыі, пакістанскай міграцыі, трудовой. Пакістанская трудовая міграцыя мае свае традыцыйныя як бы пуці. Па-першае, гэта заліў. Но те, што пабагачы, те едуць далей, далей. У англамоўныя страны. Беларусь таковой не з'яўляецца. І ввогуле Беларусь бедная страна. І для тых, хто пабагачэй, ну, яна не вельмі, як бы, не вельмі привлекательна. Нет такой привлекательности. Единственное, что, конечно, я должна напомнить нашим слушателям о том, что Пакистан очень большая азиатская страна, с большим количеством населения. Я сейчас уже даже не могу вспомнить точно, где-то в районе там около почти что 200 миллионов человек, может быть, они и шагнули за 200. Я сейчас просто не вспомню, уже давно не смотрела цифры. Вот, с большим, высоким очень уровнем рождаемости, с достаточно серьезными большими проблемами, очень сложная история развития отношений, в том числе с Индией, вот, где Индия не выступает в качестве милой, пушистой соседки совсем. Там у них очень плохие отношения, и по большей части инициаторами конфликта являлась как раз именно Индия. Ну, тоже понятно, там, почему это все можно обсуждать. Но нам что с вами важно знать? Конечно, там очень много бедного населения, которые вынуждены искать работу, потому что в стране низкий очень уровень жизни, в разных регионах по-разному, но тем не менее низкий уровень жизни, и трудовая миграция там традиционно есть, очень большая трудовая миграция, но они никогда не ездили туда, где не говорят по-английски, например. Потому что это, ну, як бы відавочна, Пакистан – это бывшая британская колония. И вот, акрамя тых, як бы, моў, якія з'яўляюцца мясцовымі, да, напрыклад, там, я не ведаю, там,
Пушто это в этом самом в Афгане, но так само Пушто в этим самым урду на другім месте пасля ангельской мовы. Вось, ангельская мова яна з'яўляецца мовай як бы міжнацыянальнага вось такой камунікацыі, як у СНД руская. Вось у чым справа. І што з гэтага як бы следчыць? Ну, вось для нас, напрыклад. Калі яны не ведаюць рускі язык, калі яны ввогуле ніколі как бы не працавалі на советских, постсоветских производствах, да, предприятиях, они не знакомы с нашей технологичной средой. А это вельми важно. Какие из них будут как бы работяги, те инженеры, я не ведаю. Но с моего пункта гледжання, это как бы такая естественная препона. И когда вы хотите пригласить, нават не 150 тысяч, а, ну, например, там, я не ведаю, 20 тысяч, так? Вам трэба што зрабіць, па-першае, каб яны вывучылі мову. Ну, русскую хотя бы, да, но белорусскую они навряд ли будут учить. Хотя бы русский язык, да. Это не так просто. Через мои руки прошло очень много иностранных студентов. Я знаю, как они учат русский язык. И что потом получается из этого? Им легче будет открыть какой-нибудь ресторанчик, какую-нибудь закусочную, нежели чем там пойти в какое-нибудь предприятие работать. Если вы привозите, как это, умышленно, да, привозите этих людей на предприятие, я не знаю, в качестве кого, рабов, что ли, я не пойму, как, я себе это представить. Хорошо, вы их привезли. Вы должны их вначале научить русскому, обучить делу, которому, да, у станка, к станку поставить, и это займет энное количество времени, и коэффициент как бы, по успеху от всего от этого, да, будет очень невысокий. Это я вам просто зуб даю, сколько я студентов учила из Китая, из арабских стран, из Ирана, вот, просто знаю, я просто это знаю. Как это нелегко, как это тяжело делается, а вы замахнулись на 150 тысяч. Ну, это смешно ввогуле. Кто за язык тянул? Зачем сказал? Пагаднення нема. Нават пагаднення нема. То есть нет, даже нет, не разработано межправительственное соглашение. Зачем ты вообще? Ты сам рот открыл, ты сам это сказал. Конечно, люди возмутились. А почему? Самое главное для белорусов, почему они возмущаются? Да потому что для них не создается нормальных условий труда, репрессии, людей бьют, они бегут из страны, тут на тебе 150 тысяч пакистанцев. Ребят, вы что? Лукашенко признал проблему и придумал оригинальное ее решение. Ну, теперь кушайте. Что я могу сказать? А при чем тут беглые? Беглые убежали. Мы тут сидим. Мы тут ни при чем. Это вы, ребята. Это все благодаря вашим усилиям и вашей репрессивной политике так получилось. Ну и откровенным как бы провалом в экономике и откровенным провалом в управлении государственных предприятий. Вам же миллион раз уже говорили, либо приватизация, либо это самое банкротство. Либо, скорее всего, и то, и другое получится. Ну, я бачу, спадарыня Роза, что вы скептычна ставіце да тых вот ну бясспрэчных тэзісаў, якія даводзіць прапаганда лукашэнкаўская про то, что дзякуючы няспыннаму і нязломнаму кіраўніцтву Лукашэнкі у нас подвысілася ўсё і паўсюль, і любы брыгадзір альбо на будоўлі, альбо у ЖКХ надворнікамі начальнік валодае англійскай мовай, так что могуць ехаць себе спокойно. Пакистанцы тут кожны з імі на это самое по-англійску будзе. Прабачце, но не кожны пакистанец размаўляе по-ангельску. Не кожны. Гэта, ну, напрыклад, я так зразумела, што мабыць 30-40%. А астатнія размаўляюць на сваіх мовах, ну, урду, напрыклад. Вы ведаеце урду, я не. Не ведаю, что там на предприемствах, кто ведает урду.
як они будут паміж размаўляць, ну, будут запрашаць гэтых перакладчыкаў, а перакладчыкаў з урду у нас у Беларусі я не могу, як бы, ведаеце, я же ведаю востоковеда у Беларусі, но я не, есть один человек с хинди, уволили. Збеглы. Нет, но это не важно. Уволили. Урду у нас не преподавался никогда. Вот. У нас с корейским проблемы тоже уволили. У нас с турецким проблем тоже уволили. Я не знаю, кого они там, ну могут пригласить в качестве переводчика. Они готовы столько заплатить? Ну, с урду у нас нет переводчиков в стране. Ну, я удивлюсь, если найдут хотя бы одного. Напишите, может, кто-нибудь есть с урду. Дзякуй вялікі, спадарня Роза. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што з намі на нашым штотыднёвым жывым эфіры Еўрарадыё была экспертка па міжнароднай палітыцы Роза Турарбекова. На развітанне я яшчэ раз хочу заклікаць усіх подписываться на телеграм-канал спадарні Розы Турарбекавай. Не забывайте про YouTube канал Еўрарадыё і наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свои падабаечки, подписывайтесь і расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну і яшчэ раз звяртаю увагу вашу на наши зборы, дакладней не наши, а зборы, якія мы лічым вартыя таго, каб на іх звярнулі увагу. Гэта на падтрымку беларускіх добраахвотнікаў і на аукцыён, які ладзіць мастачка Ольга Якубоўская, каб атрыманыя грошы пералічыць у фонд, які байсол, які будзе ладзіць летнік для дзяцей беларускіх палітвязняў. А я з вами развітваюся ненадолго. Дякую вялікі, спадарня Роза. Да сустрэчы. До встречи. Сябры, праект Беларусь Tomorrow яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.